Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 11. Другая частка. Гэтыя скарбы дапамагалі яму хоць на нейкі час выратавацца ад страху, які парою рабіўся ўжо амаль невыносным. У зачыненым пакоі ён змясціў жахлівы партрэт, у чыіх зменлівых рысах чытаў ганебную праўду пра сваё жыццё. Па некалькі тыдняў Доріан не зазіраў сюды і забываў агідны твар на палатне. У гэты час да яго вярталіся ранейшая бесклапотнасць, светлая весялосць, гарачае захапленне жыццём. Потым ён раптам уначы, цішком выслізнуўшы з дому, адпраўляўся ў якія-небудзь брудныя прытоны і дняваў там, і начаваў, пакуль яго адтуль не выправаджвалі. Вярнуўшыся дамоў, ён садзіўся перад партрэтам і глядзеў на яго. Часам з агідай і да яго, і да сябе. Але часам ён пасміхаўся з таемнай злараднасцю свайму пачварнаму двайніку, які быў асуджаны несці прызначаны яму, Доріану, цяжар. Праз некалькі гадоў Доріан ужо не ў сілах быў падоўгу заставацца за межамі Англіі. Ён адмовіўся ад вілы ў Трувілі і ад доміку ў Алжыры, дзе ён не раз праводзіў зіму. Ён не мог перанесці разлукі з партрэтам. І акрамя таго, яго ўвесь час праследаваў страх, што ў яго адсутнасць хто-небудзь можа пракрасціся ў пакой, дзе стаяў партрэт, хоць на дзвярах і віселі надзейныя засаўкі. Зрэшты, Доріан быў упэўнены, што калі хто і ўбачыць партрэт, то ні пра што не здагадаецца. Нягледзячы на брыдкасць і страшэнныя сляды заган, партрэт захоўваў з ім відавочнае падабенства. Але што з таго? Доріан высмеяў бы ўсякага, хто паспрабаваў бы яго шантажыраваць. І ўсё ж ён баяўся. Часам, калі ён у сваім вялікім доме ў Нотынгемшыры прымаў гасцей і забаўляў іх, уражваючы ўсё графства марнатраўнай раскошай, ён раптам кідаў гасцей і імчаўся ў Лондан, каб праверыць, ці не ўзламаны дзверы дзіцячай, ці на месцы партрэт. Што, калі яго ўжо скралі? Бо тады адкрыецца яго сакрэт. Магчыма, людзі ўжо і так сёе-тое падазраюць. Так, ён зачароўваў шмат каго, але нямала было і такіх, хто адносіўся да яго з недаверам. Яго ледзь не забалаціравалі ў адным клубе, хоць ён меў поўнае права стаць членам гэтага клуба. Распавядалі таксама, што аднаго разу, калі нехта з прыяцеляў Доріана прывеў яго ў курыльны пакой Карлтон-клуба, герцаг Бервік і яшчэ адзін джентльмен усталі і дэманстратыўна выйшлі. Нядобрыя плёткі пачалі разносіцца пра яго пасля таго, як яму споўнілася 25 гадоў. Казалі, што нехта яго бачыў у адным з прытонаў, дзе ў яго выйшла сутычка з матросамі, а таксама, што ён водзіцца са зладзеямі. Пра яго дзіўныя адлучкі з дому ведалі ўжо многія, і калі ён зноў з'яўляўся ў грамадстве, мужчыны,
што зайздросцілі таму незвычайнаму пачуццю закаханасці ў сябе, якое Дорыен выклікаў у жанчын, шапталіся па кутах і накіроўвалі на яго дапытлівыя пагляды, нібы жадаючы даведацца нарэшце праўду пра яго. Дорыен не звяртаў увагу на ўсе гэтыя дзёрзкасці і знакі грэбавання. І для большасці людзей яго адкрытасць, жыццярадаснасць і ветлівасць, яго абаяльная ўсмешка былі лепшым абвяржэннем усіх паклёпніцкіх выдумлянняў. Аднак сёй той адзначаў, што людзі, якія раней лічыліся блізкімі сябрамі Дорыена, сталі яго пазбягаць. З усіх яго сяброў, ці так званых сяброў, лорд Генры Вотан быў адзіным, хто заставаўся яму верным. Жанчыны, якія шалёна ўлюбляліся ў яго, якія дзеля яго забываліся на добрапрыстойнасці, цяпер бляднелі ад сораму, калі Дорыен Грэй уваходзіў у пакой. Казалі, што нават грэшныя істоты, што блукаюць па вуліцах поначы, пракліналі яго, калі ён праходзіў міма, добра ведаючы агіднасць яго сапраўднага жыцця. Але цёмныя пагалоскі аб Дорыене надавалі яму ў вачах многіх яшчэ больш чароўнасці, невытлумачальнай і прыцягальнай. Яго багацце забяспечвала яму бяспеку. Цывілізаванае грамадства не верыць таму, што дыскрэдытуе людзей багатых і прыемных. Яно разумее, што добрыя манеры больш істотны за маральнае аблічча, і самага шаноўнага чалавека паважае значна менш за таго, хто мае добрага шэф-повара. І па сутнасці гэта правільна. Калі вас у якім-небудзь доме пачаставалі дрэнным абедам, то вас вельмі мала суцяшае ўсведамленне таго, што гаспадар хаты ў асабістым жыцці ёсць чалавекам бездакорна высокамаральным. Як аднойчы сказаў лорд Генры, нават самыя высокія дабрадзейнасці не здольны загладзіць віну чалавека, у доме якога падаюць недастаткова гарачыя стравы. Бо ў добрым грамадстве пануюць тыя ж законы, што і ў мастацтве. Форма тут грае галоўную ролю. Форма павінна нагадваць тэатралізаваную цырымонію. Яна мусіць спалучаць у сабе няшчырасць рамантычнай п'есы з дасціпнасцю і бляскам, якія так зачароўваюць нас у гэтых п'есах. Хіба прытворства такі ўжо вялікі грэх? Яно толькі надае разнастайнасці чалавечай асобе. Так, прынамсі, думаў Дорыен Грэй. Яго ўражвала абмежаванасць тых, хто ўяўляе сабе наша «я» як нешта простае і нязменнае. Ён бачыў у чалавеку істоту складаную і разнастайную, у якой закладзена пракаветная спадчына думак і жарсцей, і нават яе плоць адклеймавана жахлівымі хваробамі памерлых продкаў. Дорыен любіў блукаць па партрэтнай галерэі свайго загараднага дома і ўзірацца ў партрэты тых, чыя кроў цякла ў яго жылах. Вось Філіп Герберт, пра якога распавядалі, што ён быў аблашчаны дваром
за твару свайго прыгажосць, якая, аднак, затрымалася з ім ненадоўга. Дорыан пытаўся ў сябе, ці не з'яўляецца яго ўласнае жыццё паўторам жыцця маладога Герберта. Можа, нейкі атрутны мікроб пераходзіў ад аднаго прадстаўніка іх роду да іншага, пакуль не патрапіў у яго ўласнае цела. Ці непадсвядомы ўспамін аб рана адсвіўшай прыгажосці далёкага продка прымусіў яго так нечакана выказаць вар'яцкае жаданне, што гэтак змяніла ўсё яго жыццё. А вось у чырвоным камзоле з залатым шыццём, у брыжах з залатым кантам стаіць сэр Энтані Шэрард. Якую спадчыну пакінуў ён свайму нашчадку? Можа, менавіта ад гэтага палюбоўніка Іанны Неапалітанскай перайшлі да яго ўсе гэтыя ганебныя заганы. І ці не з'яўляюцца яго ўчынкі затоенымі жаданнямі гэтага даўно памерлага чалавека, які пры жыцці не адважыўся іх ажыццявіць. Далей, з высвітаючага палатна сміхалася Дорыяну лэдзі Лізавета дэ Веро у карункавым каптуры і расшытым жэмчугам гарсажы. У правай руцэ кветка, у левай эмалевыя каралі з белых руж. На століку каля яе ляжаць мандаліна і яблык. Дорыяну было вядома жыццё гэтай жанчыны і дзіўныя гісторыі, якія расказваліся пра смерці яе каханкаў. Ці не атрымаў ён у спадчыну нейкія ўласцівасці і яе характару? Ну а што яму дасталася ад Джорджа Вілабі, саноўніка ў напудраным парыку і з пацешнымі мушкамі на твары? Які нядобры твар! Жоўтыя кашчавыя рукі скрозь унізаны пярсцёнкамі і прыкрыты тонкімі карункамі манжэт. Гэты хлюст 18 стагоддзя у маладосці быў сябрам лорда Феррарса. А другі лорд Бекінгем, таварыш прынца Рэгента і адзін са сведкаў яго таемнага шлюбу з місіс Фіцгерберт. Які ганарлівы выгляд, колькі дзёрзкай высакамернасці ў яго позе. Якія страсці пакінуў ён у спадчыну нашчадкам. Сучаснікі лічылі яго паскуднікам. На грудзях яго зіхаціць ордэн падвязкі. Побач партрэт яго жонкі, бледнай жанчыны са шчыльна сціснутымі тонкімі вуснамі. Яе кроў таксама цячэ ў маіх жылах, падумаў Дорыян. Як усё гэта цікава. А вось і яго маці. Жанчына з тварам лэдзі Гамільтан. Дорыян добра ведаў, што ён атрымаў у спадчыну ад яе. Сваю прыгажосць і захапленне прыгажосцю іншых. Яна пасміхаецца яму з партрэта, на якім мастак адлюстраваў яе вакханкай. У яе валасах вінаграднае лісце. З чашы, якую яна трымае ў руках, ліецца барвовы напой. Дорыяну здавалася, што яна позіркам сочыць за ім, куды б ён не ішоў. Аднак у чалавека ёсць продкі не толькі па сямейнай лініі. Ёсць яны ў яго і ў літаратуры. І шмат хто з гэтых літаратурных продкаў бліжэй яму, чым яго продкі, і ўплыў іх мацнейшы.
Час ад часу Дорыяну Грэю здавалася, што ўся гісторыя чалавецтва толькі летапіс яго ўласнага жыцця. Яму былі блізкія і зразумелыя усе тыя дзіўныя і страшныя персанажы, якія выходзілі на сусветную арэну. Яму падавалася, што іх жыццё нейкім таямнічым чынам знітавана з яго жыццём. Рауль, герой займальнай кнігі, што аказала на Дорыяна такі вялікі ўплыў, таксама быў апантаны падобнай фантазіяй. У 4 главе ён распавядае, як ён у абліччы Тыберыя часцяком сядзеў у садзе на Капры і чытаў бессаромныя кнігі Элефантыды, а вакол яго важна праходжваліся паўліны, і флейтыст дражніў кадзільшчыка Фіміяму. Быў ён і Калігулай, які выпіў любізнік Цэзоніі, які апранаўся ў касцюм Венеры па начах, а ўдзень насіў фальшывую пазалочаную бараду, які бражнічаў у стайнях з наезнікамі і вячэраў з кармушкі, зробленай са слановай косці, разам са сваім канём, упрыгожаным брыльянтавай налобнай павязкай. Ён быў і Даміцыянам, які пакутаваў ад смяротнай нудоты, невылечнай хваробы тых, каму жыццё ні ў чым ніколі не адмаўляе. Седзячы ў цырку, ён любаваўся крывавай разанінай на арэне, а потым на насілках вяртаўся ў свой залаты палац пад выкрыкі з натоўпу, які праклінаў яго, Цэзара Нерона. Ён быў і Элагабалам, які загадаў даставіць багіню месяца з Карфагена, каб спалучыць яе містычным шлюбам з сонцам. Ізноўку і зноў перачытваў Дорыян гэтую главу і 2 наступныя, у якіх Рауль апісвае габелены, якія ён зрабіў па эскізах Гюстава Маро, на якіх былі адлюстраваны абліччы тых, каго пажаднасць, крыважэрнасць і нуда ператварылі ў пачвар або вар'ятаў. Манфред, кароль Апуліі, які заўсёды апранаўся ў зялёнае і меў зносіны толькі з куртызанкамі і буфонамі. Філіп, герцаг Міланскі, які забіў сваю жонку і намазаў ёй вусны пунсовай атрутай, каб яе палюбоўнік спазнаў смерць з мёртвых вуснаў той, каго ён быў лашчыў. Венецыянец П'етра Барба, вядомы пад імем Палпы Паўла II, які ў сваёй фанаберыі жадаў, каб яго называлі прыгожы. Яго тыяра, якая каштавала 200 000 флорынаў, была набыта за кошт страшнага грэху. Джан Марыя Вісконці, які нацкоўваў сабак на жывых людзей. Калі ён быў забіты, яго труп абсыпала ружамі блудніца, якая яго кахала. Чэзаре Борджыя на белым кані. З ім побач скакалі інцэст і братазабойства, і на плашчы яго была кроў Перота. Малады кардынал, арцыбіскуп Флорэнцыі, П'етра Рыя-Рыо, чыя прыгажосць была роўная толькі яго разбэшчанасці.
Ён прымаў Элеанору Арагонскую ў шатры і загадаў пазалаціць хлопчыка, які павінен быў слугаваць ёй у вобразе Ганімеда. Эцэліна, чыю меланхолію рассейвала толькі відовішча смерці. Ён быў апантаны цягай да чырвонай крыві, як іншыя апантаныя цягай да чырвонага віна. Джан-Батыста Чыба, які нібыта ў насмешку называў сябе нявінным. Той самы Чыба, у чые знясіленыя жылы лекар уліў кроў 3 юнакоў. Сіджызмонда Малатэста. Партрэт гэтага ворага Бога і людзей спалілі ў Рыме. Ён задушыў сурвэткай Паліксену, паднес Джынеўры d'Эстэ атруту ў смарагдавым келіху. Карл VI, які так горача любіў жонку свайго брата, што адзін пракажоны прадказаў, што яго чакае шаленства. Калі розум яго памутнеў, яго супакойвалі толькі карты з выявамі кахання, смерці і вар'яцтва. І нарэшце Грыфанета Бальёні у файным камзоле і ўсеяным дыяментамі капелюшы на вітковых локанах. Забойца Асторе і яго нявесты, а таксама Сіманета і яго пажа. Такі павабны, што калі ён паміраў на жоўтай п'яцы Перуджы, нават тыя, хто ненавідзеў яго, не маглі ўтрымацца ад слёз. А Аталанта, якая была яго пракляла, дабраславіла яго. Усе яны таілі ў сабе нейкую страшную прыцягальную сілу. Яны сніліся Дорыяну па начах, непакоілі яго ўяўленне днём. У часы Рэнесансу існавалі незвычайныя спосабы атручвання. З дапамогай шалома ці запаленай паходні, гафтаванай пальчаткі ці ўпрыгожанага самацветамі веера, пазалочанага памандэра ці бурштынавага калье. А Дорыан Грэй быў атручаны кнігай. Іншы раз ён разглядаў зло проста як спосаб рэалізацыі сваіх уласных уяўленняў аб прыгожым.